11 жніўня 2021 года увойдзе ў гісторыю як дзень зачысткі дэлегатаў віртуальнай платформы «Сход», створаны ў якасці альтэрнатывы праўладнаму усебеларускаму народнаму сходу. Прынамсі, у 23 удзельнікаў сходу сёння адбыліся ператрусы. Лёс шмат каго дагэтуль невядомы. Пра падзеі дня распавядзем у аб'ектыве па-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна. Вітаю і запрашаю. Дзяржаўныя прапагандысты распаўсюджваюць экстрэмісцкія матэрыялы. За распаўсюд такіх матэрыялаў сапраўды да 15 сутак могуць пакараць. Гэта будзе вялікая загарода. 4 метры вышынёй са спіраллю з дроту. Такім чынам, гэта будзе трывалы фізічны бар'ер. Літва, а цяпер і Латвія пабудуюць плот з калючага дроту на мяжы з Беларуссю. Спартовую зорку за краты на 2,5 гады. Прыгучаў вырак у справе Алексея Кудзіна. Я не верю в том, что он будет сидеть весь этот срок. Не верю, не хочу верить. Рэспубліканскі спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў сёння папоўніўся назвамі чарговых тэлеграм-каналаў і старонак у соцсетках. Ён актуалізуецца бадай штодня. Чытаць і глядзець гэтыя матэрыялы можна, але за перадрук пагражае арышт або штраф. Але, як высветлілі журналісты Белсату, ёсць нямала тых, хто рэпосціць так званыя экстрэмісцкія матэрыялы і ніякага пакарання не атрымлівае. Я маю на ўвазе дзяржаўных прапагандыстаў. На іхных старонках нямала, напрыклад, белсатаўскіх матэрыялаў. Падрабязней Ірына Карніенка. Першы выпадак пакарання за распаўсюд матэрыялаў Белсату адбыўся ў Магілёве. Суддзя Вікторыя Палякова адправіла экскурсавода Олега Дзячкова на 15 сотняў арышту за 2 старыя спасылкі ў сацыяльнай сетцы УКонтакце. Гэта стала магчымым пасля прызнання Белсату і ўсіх яго соцсетак, а таксама лагатыпу і нават слова Белсат экстрэмісцкімі. Прадугледжана адказнасць у артыкулам 19.11 Кодекса адміністрацыйных правапарушэнняў і насамрэч па другой частцы гэтага артыкула, то бишь распаўсюд тых матэрыялаў, якія ўжо ўнесены ў спіс, які вядзе Міністэрства інфармацыі, то за распаўсюд такіх матэрыялаў сапраўды да 15 сутак могуць пакараць. Таксама гэты артыкул за распаўсюд або выраб ці выданне экстрэмісцкай інфармацыі прадугледжвае пакаранне ў выглядзе штрафу до 30 базавых або грамадскія працы. Пакаранне можа быць з канфіскацыяй прадмета правапарушэння, напрыклад, камп'ютара або тэлефона, ці без канфіскацыі на рашэнне суда. Самае галоўнае, што трэба адзначыць, што пакаранне можна атрымаць за распаўсюд экстрэмісцкай інфармацыі, а за падпіску на нашы аккаунты, групы і так далей, такой адказнасці пакуль што прынамсі няма. Рэдакцыя просіць заставацца разам з Белсатам праз сацыяльныя сеткі, мабільную праграму або праз сайт ці спадарожнік. Гэта ўсё яшчэ бяспечна. Але з вялікім жалем раяць дзеля бяспекі пакуль не распаўсюджваць матэрыялаў тэлеканалу і выдаліць нават старыя рэпосты. Неважна, калі спасылка на такого кшталту паведамлення прысутнічае была зроблена у сацыяльнай сетцы, гэта все злачынства, якое працягваецца. То бок можна знайсці гэта за 10 гадоў назад, за 15 гадоў назад, і гэта будзе ўсё роўна лічыцца парушэннем закона, і чалавека могуць прыцягнуць да адказнасці. Міліцыя перадусім глядзіць на крыніцу інфармацыі, а не на яе змест. Такі падыход, на думку Олега Агеева, супярэчыць міжнародным нормам заканадаўства. Па-першае, павінен улічвацца сам контент. Калі гэта контент пра коцікаў, а чалавек атрымлівае 15 сутак адміністрацыйнага арышту, гэта ні ў якім разе не адпавядае тым стандартам свабоды выказвання і права на распаўсюд інфармацыі, якія ёсць у міжнародным праве. З такімі законамі цяжка знайсці тых, хто ніколі не распаўсюджваў экстрэмісцкага контенту. Нават дзяржаўныя СМІ і чыноўнікі спасылаліся на Белсат. Урыўкі праграмаў тэлеканалу неаднойчы паказвала Белтэлерадыёкампанія. Запіс эфіру часта публікуюць тэлеграм-каналы праўладных прапагандыстаў. У акаунце старшыні Беларускага саюзу журналістаў Андрэя Крывашеева таксама ёсць прызнаная экстрэмісцкай назва Белсат. Гэты спіс можна працягваць доўга. Ці атрымаюць яны свае 15 сотняў арышту за распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў? Традыцыйная сітуацыя для неправавой дзяржавы, калі
Для одних ёсць закон, для іншых няма закона. Ну, ёсць такая максіма, якую сказаў адзін з дыктатараў: сябрам усё, ворагам закон. Ну, дык вось, зараз іншадумцы атрымліваюць закон, а для іншых все, што хочаце. На думку Паўлюка Быкоўскага, працэс знішчэння адных медыяў і ускладнення працы іншых яшчэ не завершаны. 13 жніўня ў суде Цэнтральнага раёну Менску працягнецца разгляд справы аб прызнанні экстрэмісцкай усёй прадукцыі парталу Тутбай. А што да Белсату, канал зазнае пераслед цягам усёй сваёй працы. Мы не будем менять ни назву, ни логотип, потому что насамрэч гэта такое змаганне з млынамі. Ужо не першы раз наша назва забароненая. Мы памятаем, быў цэлы судовы працэс, дзе выкарыстанне назвы Белсат было забаронена на тэрыторыі Беларусі. З таго часу прайшло вельмі шмат часу, аднак мы карысталіся і лагатыпам, і нашай назвай. Нягледзячы на моцны ціск з боку дзяржавы, Белсат працягне працаваць, каб даносіць да беларусаў праўдзівую інфармацыю. Ірына Карніенка, Белсат. Міністэрства замежных спраў Беларусі адклікала згоду на прызначэнне Джулі Фішер амбасадаркай Злучаных Штатаў Амерыкі ў нашай краіне. Акрамя таго, афіцыйны Мінск прапанаваў скараціць штат амбасады да 5 працаўнікоў. Прэсавы сакратар МЗС Анатоль Глас назваў гэткае рашэнне адказам на недружалюбныя і нават агрэсіўныя дзеянні ЗША. Джулі Фішер была прызначана амбасадарам ЗША ў Мінску летась у снежні. Гэта адбылося праз 11 гадоў пасля адклікання сваіх паслоў Мінскам і Вашынгтонам. Аднак у Мінск дыпламат так і не прыехала. Беларускія ўлады адмовілі Джулі Фішер у візе. Нагадаем, што ў панядзелак прэзідэнт ЗША Джо Байден падпісаў указ аб дадатковых санкцыях супраць беларускага рэжыму. Пад санкцыі трапілі Беларусь Калі, Нацыянальны алімпійскі камітэт Беларусі, а таксама шэраг блізкіх да Александра Лукашэнкі бізнэсоўцаў. Я не адмаўляю удараў, але гэта была самаабарона, заявіў у судзе Алексей Кудзін, шматразовы чэмпіён свету па кікбоксінгу і тайскім боксе. Суддзя Вольга Дубовік прысудзіла яму 2 гады і 6 месяцаў калоніі агульнага рэжыму за супраціў міліцыянтам. Падрабязней пра судовыя працэсы дня Ірына Дарфійчук. Падчас агучвання выроку усміхаўся і не быў здзіўлены вынікам суда. 2,5 гадамі калоніі пакараў маладзечанскі суд Алексея Кудзіна, хоць той яшчэ летась цалкам выплаціў кампенсацыю пацярпелым міліцыянтам. Інцыдэнт, за які судзілі спартоўца, адбыўся яшчэ летась, да таго, як крымінальны кодекс зрабілі больш жорсткім. Толькі таму тэрмін, якога патрабаваў прокурор, зменшыўся на год. Этот инцидент произошел в 2020 году, то максимум там идет до 5 лет. И имея хоть одно смягчающее обстоятельство, такое как примирение сторон или ранее был не судим, то дают половину срока. И, соответственно, половину срока он соответствует сегодняшнему приговору – 2,5 года. Алексей Кудзін удзельнічаў у паслявыбарчых акцыях у Маладзечні, падчас якіх адбыліся сутыкненні з сілавікамі. Пры затрыманні быў траўмаваны, пра што сведчаць апублікаваныя кіберпартызанамі дакументы. За супраціў працаўніку органаў унутраных справаў на спартоўца завялі крымінальную справу. Тады Кудзін уцёк з краіны. Затрымалі яго ў Расіі, да на запад генпракуратуры экстрадавалі ў Беларусь, нягледзячы на забарону Еўрапейскага суда правоў чалавека. Адвакат спартоўца цягам 10 дзён мае падаць апеляцыю. Адвокат нормально посчитает, сколько надо отнять, потому что и домашний арест должен отняться, и то, что он сидел тогда еще в августе в Жодино, должно отняться, и заключение в Российской Федерации тоже должно отняться. То есть сколько там получится. Хотя я не верю в том, что он будет сидеть весь этот срок. Не верю, не хочу верить. Знаю, что не будет. Тым часам з Расіі могуць экстрадаваць яшчэ аднаго беларускага спартоўца, фігуранта крымінальнай справы за супраціў міліцыі, Яўгена Шабулюка. Суд об экстрадыцыі адбыўся ў Москве. У нас есть 10 дней на обжалование, мы будем обжаловать. Также будем все-таки обращаться в Европейский суд. У Менску працягваецца судовы працэс над Марыяй Калеснікавай ды Максімам Знакам. Чальцы штабу Віктара Бабарыкі і сябры прэзідыуму каардынацыйнай рады амаль год правялі за кратамі. Працэс над імі, нягледзячы на патрабаванні грамадскасці, па-ранейшаму закрыты. Такие условия сделаны для того, чтобы просто оградить белорусов и мировую общественность сейчас от Маши и Максима. Чтобы мы не слышали абсурдность этих обвинений, чтобы мы не слышали, чтобы их не печатали в СМИ, чтобы их не печатали в иностранных СМИ, чтобы эксперты, аналитики, политологи это не обсуждали.
Віктор Бабарыка, пакараны 14 гадамі зняволення ў наваполацкай калоніі, працуе ў пякарні, паведамляюць працаўнікі ягонага штабу. У яго мала вольнага часу, але ён выходзіць з памяшкання. У Эдуарда Бабарыкі, затрыманага разам з бацькам, умовы горшыя. Ён застаецца ў следчым изолятары КДБ. В камерах очень жарко, в камере, где он находится. Там очень большая сырость и влажность, его одежда покрывается плесенью, что, естественно, не очень хорошо для здоровья. Ему сейчас запрещают заниматься йогой. У него по-прежнему довольно ограниченное количество писем, то есть какие-то письма проходят, какие-то нет. С книгами тоже есть напряженка. Агулам, паводле статыстыкі Верховнага суда Беларусі, за першае паўгоддзе 2021 года у калоніі адправілі ўжо больш за 4000 чалавек. Суды разгледзелі больш за 105 тысячаў адміністратыўных справаў. Па іх выніках амаль 65,5 тысячаў беларусаў заплацілі штрафы, а больш за 18 тысячаў чалавек зведалі арышты. І ні ціск, ні запалохванне, ні суды не спыняюцца. Падчас чарговага паседжання ў справе палітзняволенага Сцяпана Латыпава пракурор запатрабаваў пакараць яго 8,5 гадамі калоніі ды 300 базавых велічынь штрафу. Ірына Дарафейчук, Белсат. За ўшанаванне памяці забітага велізарныя штрафы і арышты. Менчукоў, якія ўсклалі кветкі ля месца забойства Александра Тарайкоўскага, пакаралі аднаго 13, іншага 30 сотнямі арышту. Жыхарку сталіцы за гэта ж аштрафавалі на 2900 рублёў. Сёння ж спаўняецца роўна год, як падчас разгону мірнага пратэсту ў Берасці сілавікі смяротна паранілі 44-гадовага Геннадия Шутова. Последний год был тяжелый. За мою недолгую жизнь самый тяжелый год для меня. Самого близкого человека моего лишили жизни, как и вот для моих сестер, для моей мамы, для моей бабушки особенно. Надежда, что все-таки будет какая-то справедливость, что все станет на свои места. Ну, конечно, папу уже этим не вернешь, но справедливости добиться стоит. Увечары 11 жніўня Геннадия Шутова стрэлам у патыліцу смяротна параніў капітан спецназу з Мар'інай Горкі Роман Гаўрылаў. Праз тыдзень Геннадий Шутаў памёр у шпіталі, але крымінальныя справы супраць Гаўрылава не распачалі. Больш за тое, у лютым гэтага года Берасцейскі абласны суд пасмяротна прызнаў забітага Геннадия Шутова вінаватым у замаху на забойства сілавікоў. Сябар Шутова і сведка ягонага забойства Александр Карзюкоў атрымаў 10 гадоў пазбаўлення волі. Праект зменаў у Канстытуцыю маюць дапрацаваць і паказаць Лукашэнку да 1 верасня. Пра гэта заявіў старшыня Канстытуцыйнай камісіі да Канстытуцыйнага суда Пётр Міклашевіч. Свой варыянт камісія мелася падаць да 1 жніўня і зрабіла гэта. Аднак Лукашенко прызнаўся, што не ў стане прачытаць 170 старонак, ды загадаў дапасаваць праект да адпаведнага яму ўзроўню. Падчас апошняй прэсавай канферэнцыі Лукашенко падкрэсліў, што ў Канстытуцыі мусіць быць прапісаная перавага нацыянальнага заканадаўства над міжнародным, як гэта зрабілі ў Расіі. Таксама Лукашенко лічыць неабходным прыбраць з цяперашняй Канстытуцыі тэзіс пра нейтралітэт Беларусі, бо мы застаемся ў вайскова-палітычным блоку АДКБ. Гэта таксама будзе азначаць, што Беларусь перастане быць нейтральнай у дачыненні краінаў, якія вядуць баявыя дзеянні. І нарэшце Лукашенко прапанаваў перадаць некаторыя ўладныя паўнамоцтвы усебеларускаму народнаму сходу. Сама ж Канстытуцыйная камісія, якая збіралася 10 разоў, прапанавала ўнесці змены ў 59 артыкулаў Канстытуцыі. Лукашенко мае разгледзець прапанаваныя змены, пасля іх вынесуць на ўсенароднае абмеркаванне, а не пазней за люты мае адбыцца рэферэндум. Еўракамісія дала Літве амаль 37 мільёнаў еўраў для размяшчэння мігрантаў. Каб абараніцца ад нелегалаў, Латвія вылучыць блізу 2 мільёнаў еўраў на будаўніцтва плота на мяжы з Беларуссю. Пра кошты суседства з Лукашэнкам Катя Малей. 36 мільёнаў 700 тысяч еўраў. Столькі Еўракамісія накіруе Літве для пераадолення міграцыйнага крызісу. Сродкі вылучаюцца з фонду прытулку, міграцыі ды інтэграцыі на прыёмныя пункты, медычную дапамогу, вакцынацыю і ізаляцыю, адзенне, харчаванне, гігіенічныя наборы.
Літва намагаецца забяспечыць для гэтых людзей настолькі добрыя ўмовы, наколькі гэта магчыма. Гэта даволі цяжка і з фінансавага гледзяшча, і з гледзяшча чалавечага рэсурсу. Мы мусілі рэагаваць вельмі хутка, бо не прадбачылі такога наплыву мігрантаў. Паводле міністркі ўнутраных справаў Літвы Агне Белатайце, змагацца з такім наплывам мігрантаў і абараняць свае межы немагчыма без фізічнага бар'еру. Учора літоўскі парламент ухваліў будаўніцтва 500-кіламетровай загароды на мяжы з Беларусю. Мы прымаем закон, які дапаможа нам рэалізаваць гэты праект за 1-2 гады. Гэта будзе вялікая загарода. 4 метры вышынёй са спіраллю з дроту. Такім чынам, гэта будзе трывалы фізічны бар'ер. Это не только вопрос миграции, это вопрос и разного вида контрабанды. Так что надеюсь, что все-таки укрепляться и наблюдение, и стройка стены, все-таки это же граница и Евросоюза, не только Литвы. На прапанову Александра Лукашэнкі аб дыялогу афіцыйная Вільня адказала, што ў літоўскага боку ёсць папярэднія ўмовы для аднаўлення зносінаў з Беларусю. Адна з іх спыніць плынь мігрантаў. На гэтым этапе мы абмяркоўваем некалькі ідэяў. Некаторыя з іх уключаюць магчымасць санкцыяў супраць тых, хто непасрэдна ўдзельнічае ў арганізаваным перамяшчэнні людзей з Багдаду ды іншых краінаў, каб парушыць літоўскую мяжу. А таксама магчымасць увесці новыя санкцыі. Мы мяркуем, што санкцыі на алкаголь таксама могуць быць адраснымі. На мяжы Латвіі ды Беларусі затрымалі 77 мігрантаў, якія спрабавалі нелегальна трапіць у Латвію. Сённяшняга дня ў памежных раёнах дзейнічае надзвычайнае становішча. Гэта дазваляе вайскоўцам і паліцыі падтрымліваць памежнікаў. Міністэрства ўнутраных справаў Латвіі прапрацоўвае пытанне аб будаўніцтве намётавых лагераў для мігрантаў. Гэта канкрэтная сітуацыя, і мы былі вымушаныя прыняць канкрэтныя і вельмі надзвычайныя захады, каб спыніць гэтую інструменталізацыю людзей і мігрантаў дыктатарскім рэжымам у Беларусі. У сувязі з наплывам мігрантаў услед за Літвой і Латвіяй узмацніць ахову беларускай мяжы пастанавіла і Польшча. У гэтым годзе польскія памежнікі затрымалі 871 чалавека, у той час, як за ўвесь мінулы год іх было 122. Катя Малей, Белсат. Еўразвяз вылучыў 75 мільёнаў еўра ў дапамогі краінам усходняга партнёрства дзеля паскарэння ў іх кампаніі вакцынацыі. Першапачаткова планавалася вылучыць 40 мільёнаў, але цяпер датацыі павялічылі амаль удвая. Грошы прызначаюцца для Арменіі, Азербайджану, Грузіі, Малдовы, Украіны ды Беларусі. І гэта пры тым, што афіцыйны Менск заявіў аб прыпыненні ўдзелу ва ўсходнім партнёрстве. Тым часам у Еўропе надзвычай гучна заяўляюць пра сябе праціўнікі вакцынацыі. Падрабязней у аглядзе навінаў замежжа ад Михаіла Прановіча. На мітынг ля будынку парламенту ў Вільні учора выйшлі каля 5000 чалавек. Прычына таму планы ўраду увесці з 13 верасня абмежаванні для тых, хто не зрабіў прышчэпку ад ковіду. І калі ў дзень акцыя праходзіла мірна, увечары паміж пратэстоўцамі ды паліцыянтамі адбыліся сутыкненні. Удзельнікі пратэсту выкарыстоўвалі піратэхніку, а таксама кідалі ў паліцыянтаў бутэлькі ды камяні. Праваахоўнікі ўжылі слезацешны газ. Мітынг ля парламенту скончыўся о 2 гадзіне ночы. Паводле паліцыі 26 чалавек былі затрыманыя. 10 паліцыянтаў пацярпелі, з іх 3 былі шпіталізаваныя. Сёння на плошчы ля Сейму зноў збіраюцца людзі. Паліцыя ўзмацніла патруляванне, будынак парламенту абнеслі металічнай агароджаю. Баевікі радыкальнага руху «Талібан» заявілі пра захоп яшчэ 2 адміністрацыйных цэнтраў Афганістану – Кулі-Хумры і Файзабаду. Калі гэтыя звесткі праўдзівыя, талібы кантралююць ужо 9 адміністрацыйных цэнтраў краіны з 34. Улічваючы імклівае прасоўванне баевікоў, спецслужбы ЗША мяркуюць, што сталіца Афганістану Кабул можа апынуцца пад кантролем талібаў ужо праз месяц пасля вываду амерыканскіх вайскоўцаў з краіны. Пра гэта са спасылкаю на крыніцу ў ведамстве паведамляе газета «Washington Post». Раней амерыканская выведка сцвярджала, што на гэта баевікам спатрэбіцца мінімум паўгода. Тым не менш, прэзідэнт ЗША Джо Байден не шкадуе аб рашэнні вывесці амерыканскія войскі з Афганістану і заклікае афганцаў самім змагацца за сваю дзяржаву.
Працягваюць гарэць лясы ў Сібіры. Найбольш небяспечным рэгіёнам лічыцца Якуція. Там на сённяшні дзень зарэгістравана 172 асяродкі полымя. У рэспубліцы уведзены рэжым надзвычайнага становішча. Агонь пакінуў без дому 185 жыхароў вёскі Бязькюэль. Але ў небяспецы апынуліся не толькі людзі, але і хатняя жывёла. Валанцёры шукаюць пацярпелых звяроў і дапамагаюць ім. Живо 6 котяток. Рентген сделали, тоже небольшое поражение легких. И мы просто бегали и быстрее забрать, потому что они уже сутки там сидели, помощи просили. Это же все болит, это же больно как бы. На ўсходзе Алжыру ў лясных пажарах загінулі 42 чалавекі, 25 з іх вайскоўцы, якія бралі ўдзел у выратавальнай аперацыі. У Грэцыі праз узмацненне пажару давялося эвакуяваць 19 вёсак. Толькі за апошнія сотні ў краіне зарэгістравалі 54 новыя асяродкі загарання. Захоўваецца пажаранебяспечная сітуацыя таксама ў Турцыі ды Італіі. Высокая тэмпература, сухое паветра і моцны вецер ускладняюць працу пажарнікаў. Михаил Пранович, Белсат. І апошняя навіна на сёння. Судан адпраўляе свайго былога кіраўніка, дыктатара Умара Аль-Башыра, у Гаагу. Не на экскурсію, а ў міжнародны крымінальны суд. Башыр і Лукашенка некалі сустракаліся ў Менску. Хто ведае, можа яшчэ і ў Гаазе пабачыцца. На гэтым у мяне ўсё. З вераю ў лепшае развітваюся са спадарствам. З вамі была Вольга Старасціна. Да сустрэчы ў аб'ектыве.